Кубракоў апраўдваецца за незадаволеных узбекскіх працоўных мігрантаў. Прысуд блогеру-махляру ў горадні. Канец прыёмнай кампаніі на бюджэт і беларускія футбалісты, якія перамаглі ў латарэі. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў пятніцы 17 ліпеня на Белсаце. Пачынаем. Міністр унутраных справаў Іван Кубракоў заявіў, што мігранты з Узбекістану, якія прыехалі ў нашу краіну, размеркаваныя па арганізацыях і прадпрыемствах Віцебскай вобласці. Прагучала таксама прапанова адукоўваць прыезджых наконт асаблівасцяў беларускага заканадаўства. Наша с вами задача – оказать всю необходимую помощь, начиная от регистрации, но и оказания помощи в адаптации в Республике Беларусь. Надо с пониманием относиться. Иногда люди, когда переезжают с одного района в другой район, есть определенная специфика. Здесь люди приехали в другую страну. Нам необходимо объяснить гражданам Узбекистана особенности нашего законодательства. Паводле Кубракова, у грамадзянаў Узбекістану, якія прыбылі ў Беларусь, няма ніякіх праблемаў. А інфармацыю, што з'явілася ў сеціве, ён назваў ілжывую. Ды заявіў, што, цытата, «ёсць асобы за межамі нашай краіны, якія намагаюцца спекуляваць на гэтай тэме». Днямі ў інтэрнэце апублікавалі відэа, на якім працоўныя з Узбекістану скардзяцца на ўмовы, у якіх яны апынуліся, і нізкія заробкі $500. Неўзабаве з'явіўся новы зварот тых жа мігрантаў, дзе яны заявілі, што падпісалі з працадаўцам новую дамову з заробкам $700, ды бясплатным жытлом і харчаваннем. Каментатары ў сеціве абурыліся, маўляў, на такія ўмовы і беларусаў шмат знойдзецца, але ж чаму не прапаноўваюць? Сёння заканчваецца прыём дакументаў на бюджэт у беларускай ВНУ. Для абітурыентаў доступ у карпусы навучальных установаў будзе адкрыты да 18 гадзіны. Прыёмныя камісіі маюць працаваць да апошняй асобы, якая паступае, паведамілі ў Міністэрстве адукацыі. Асноўны этап уступнай кампаніі ў ВНУ трывае з 12 ліпеня. Паводле ведомства, дакументы ўжо падалі каля 42 тысяч патэнцыйных студэнтаў. Згодна ж з планамі, сёлета ВНУ краіны гатовыя прыняць больш за 49 тысячаў абітурыентаў. Ад заўтра і да 25 ліпеня ў навучальных установах пройдуць унутраныя іспыты. Залічэнне на бюджэт скончыцца 27 ліпеня. Да 1 жніўня будзе трываць прыём дакументаў на платную форму навучання, да 3 залічэння. Суд у горадні вынес прысуд блогеру Михаилу Драгуну ў справе аб злоўжываннях пры дабрачынным зборы сродкаў на лячэнне 9гадовага Вані Сцяцэнкі. Маладзёна прызналі вінаватым у прычыненні маёмаснай шкоды шляхам падману і злоўжывання даверам, а таксама ў паклёпе. Пакаранне 1 год і 6 месяцаў пазбаўлення волі. Таксама ў даход дзяржавы сканфіскавалі каля 130 тысяч рублёў. Паводле следства, 17гадовы на той момант Драгун разам з 37гадовай сяброўкай і блогеркай Евгеніяй Тарасенкай, якую таксама затрымлівалі, але адпусцілі, здолеў сабраць праз соцсеткі больш за 2 мільёны рублёў. Аднак на лекаванне хворага на медыастрафію Дюшэна хлопчыка перадалі толькі частку грошай. Астатняе Драгун траціў на ўласныя патрэбы, люксавыя рэчы і шыкоўнае жыццё. Паводле матэрыялаў следства, падчас збору ахвяраванняў блогер выкарыстаў больш за 20 банкаўскіх рахункаў і некалькі сім-картаў. Драгуна заключылі пад варту ў снежні мінулага года. Паколькі на момант затрымання ён быў непаўналетнім, час, праведзены ў СІЗА, залічваецца паводле формулы «дзень за два», і неўзабаве маладзён выйдзе на волю. Грамадзяне Беларусі цяпер могуць ездзіць у Інданезію без візаў. Адпаведнае ўзаемнае пагадненне паміж дзвюма краінамі набыло моц. Астраўная дзяржава з насельніцтвам звыш 280 мільёнаў чалавек даволі папулярная сярод айчынных турыстаў, асабліва яе галоўны курорт востраў Балі. А вось з іншым папулярным кірункам адпачынку на моры у беларусаў у хуткім часе могуць узнікнуць дадатковыя складанасці. Чарнагорыя плануе з 1 кастрычніка увесці візавы рэжым для грамадзянаў Беларусі, Расіі і некаторых іншых краінаў. Балканская дзяржава імкнецца ўжо праз 2 гады далучыцца да еўразвязу, а таму цяпер уніфікуе свой візавы рэжым з аб'яднаную Еўропай. Як паведамляе мясцовае выданне «Дан», афармляць чарнагорскія візы можна будзе праз кампанію аператара VFS Global. У горадні вызначаюць стратэгію выратавання Калоўскай царквы 12 стагоддзя. Лёс унікальнага помніку эксперты абмяркоўвалі падчас міжнароднай канферэнцыі, што прайшла ў абласным цэнтры. Нягледзячы на тое, што агульны стан канструкцыяў застаецца задавальняльным, старажытныя сцены патрабуюць неадкладнага ўмяшання праз памылкі мінулых рамонтаў.
Да пашкоджанняў прывяло выкарыстанне цэменту ў мінулым, які парушыў прыродны вільгацеабмен, піша гарадзенская праўда. Сёння сітуацыю пагаршаюць кліматычныя змены. Вільготная старажытная цэгла ўвесь час прамярзае і адтайвае, пра што яна літаральна крышыцца. Спецыялісты прызналі асобныя ўчасткі сценаў Каловскай царквы амаль аварыйнымі. Аднаўленне ўскладняе унікальная архітэктура святыні. Яе фасады ўпрыгожаныя каляровымі валунамі і маёлікаю, а ў самыя сцены замураваныя гліняныя збаны галаснікі для паляпшэння акустыкі. Маштабная рэстаўрацыя першая за 900 гадоў. Зробіцца стартам шляху залучэння Калозы ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Пакуль чэмпіянат свету па футболе ўзяў невялікую паўзу перад матчамі за бронзу і фінальнай бітваю Іспаніі і Аргентыны, у клубным футболе набірае абароты еўракубкавая кваліфікацыя. Учора свае матчы праводзілі прадстаўнікі Беларусі ў лізе канферэнцыяў БАТЭ і Менская Дынама. Супернікам барысаўцаў быў прадстаўнік Албаніі клуб Эльбасані. Пасля гасцявой нічыёй 1-1 лёс двухматчага супрацьстаяння вызначаўся ў намінальна хатняй для БАТЭ гульні, што прайшла ў азербайджанскім Сумгаіце. У асноўны і дадатковы час ніводнай з камандаў не ўдалося адкрыць лік, а ў серыі пенальці Беларусі былі мацнейшыя. 5-4 і БАТЭ крочыць далей. Наступны супернік швейцарскі Сьён. Дайшло да футбольнай латарэі і ў супрацьстаянні менскага Дынама з македонскім Сілексам. Пасля мінімальнай паразы ў першым матчы бела-блакітныя ў гасцявым спатканні перамаглі з лікам 1-0. Пасля двух безвыніковых экстратаймаў менчукі аказаліся больш трапнымі і ўдачлівымі ў пенальці. 6-5 і ў другім раўндзе кваліфікацыі лігі канферэнцыяў Дынама сустрэнецца з азербайджанскім Нефчы. У гэтым жа турніры працягне свой шлях і чэмпіён краіны МЛ Віцебск, які днямі вылецеў з кваліфікацыі лігі чэмпіёнаў. У Менску палічылі колькасць праблемных участкаў, дзе існуе рызыка падтапленняў падчас залеваў. Як аказалася, іх 26. На 7 з гэтых пунктаў ужо распачалі будаўнічыя працы. Для зніжэння імавернасці затапленняў на адзначаных участках плануюць мадэрнізаваць сістэму ліўнёвай каналізацыі. Для гэтага спецыялісты павялічаць прапускную здольнасць сетак і ўсталююць дадатковыя дажджапрыёмныя калодзежы, піша выданне «Мінск навіны». На нарадзе ў Менгарвыканкаме таксама разгледзелі падтапленне вуліцаў у комплексе «Мінск-свет» праз лівень 11 ліпеня. Камунальным службам даручылі ўзмацніць кантроль за своечасовым ачышэннем ліўнёвак ад пяску і глею. Ападкі вернуцца ў Беларусь ужо найбліжэйшыя выходныя. Ужо заўтра, 18 ліпеня, надвор'е на захадзе краіны пачне мяняць халодны фронт, паведаміў тэлеграм-канал «Метеовайб». Разам з ім прыйдуць кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Месцамі залевы, град і шквалістае ўзмацненне ветру да 15-20 метраў за секунду. Пры гэтым тэмпература паветра застанецца высокаю. На паўднёвым захадзе будзе да плюс 32 градусаў. Спёка пачне адступаць у нядзелю, 19 ліпеня. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат», як заўсёды, о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».